Мы хочам маліцца за святароў нашай парафіі, дыяцэзіі, нашай айчыны і ўсіх святароў ва ўсім свеце. Кожнае пакліканне – гэта дар Пана Бога. Сёння свету патрэбныя знакі Яго прысутнасці. Сёння таксама мы молімся, просячы аб святарскіх, законных і місійных пакліканнях. Няхай наша малітва будзе выразам шчырага клопату за свет, якому сёння асабліва патрэбны верныя Богу і святыя святары. Пане і Божа наш, валадар неба і зямлі, дзякуем Табе за дар святарства Еўхарыстыі, за ўсе святарскія пакліканні, за кожную святую імшу, якая цэлебруецца ў нашых касцёлах, за абвяшчанне святарамі Божага Слова і атрыманне Тваёй міласэрнасці у святых сакраментах. Пане, праслаўляем імя Тваё святое, нізка схіляемся перад абліччам Тваім, каб прабываць у прысутнасці Тваёй. Праслаўляем Цябе за Тваю бязмежнасць, што не толькі пажадаў застацца Богам з намі, не толькі аддаў за нас сваё жыццё на дрэве крыжа, але і пакінуў на сябе у постаці хлеба. Верым, што Ты заўсёды прысутны ў гэтай белай хостыі. Пане Езу, стаім перад Табою, усведамляючы сваю абмежаванасць і грэшнасць. Аднак вера ў тое, што Ты, Бог магутны і блізкі, напаўняе нас радасцю сустрэчы з Табою. Пане і Божа наш, валадар неба і зямлі, найвышэйшы святар, Ты даверыў святарам найсвяцейшы сакрамент і скарб свайго стварэння. Пашлі свайму народу святых святароў, каб яны былі для яго апорою ў цяжкасцях і братамі ў патрэбе. Учыні, каб святарскія сэрцы, думкі і рукі заставаліся чыстымі, пакорнымі і заўсёды гатовымі да служэння. Няхай яны будуць адбіткам Твайго святога аблічча, няхай застануцца вернымі Табе, Твайму касцёлу і свайму пакліканню да апошняга моманту свайго жыцця. Амэн. Будзем праслаўляць найвышэйшага святара словамі: будь праслаўлёны Езу Хрыста, найвышэйшы святар. Будь праслаўлёны Хрыста, найвышэйшы святар. Праслаўляем Цябе, Пане Езу, які праз святара адпускаеш нам грахі і яднаеш нам цайцом. Будь праслаўлёны Езу Хрыста, найвышэйшы святар. Праслаўляем Цябе, Пане Езу, які асвячаеш нас і ўмацоўваеш веру сваім словам, абвешчаны святарамі. Будь праслаўлёны Езу Хрысте, найвышэйшы святар. Праслаўляем Цябе, Пане Езу, асабліва за Еўхарыстыю, бо Тваё цела, узнятае на крыжы, гэта той самы хлеб, які Ты благаслаўляеш, ламаеш і даеш сваім вучням у памятную ноч Пасхі, кажучы: бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Будь праслаўлёны Езу Хрысте, Найвышэйшы святар. Праслаўляем Цябе, Пане Езу, бо праз паслугу святароў Ты даеш нам сябе цалкам. Будь праслаўлёны. Пане Езу, кленчым перад Табою, прысутным пад постаццю хлеба, які ў руках святара падчас святой імшы стаў Тваім целам. Ці можа здзейсняцца пераўтварэнне хлеба ў Тваё цела і віна ў Тваю кроў без прысутнасці і паслугі святара? Ці можа адбыцца тут гэтай перамены без Тваіх словаў, сказаных святаром? Ці гэта немагчыма? Не, гэта немагчыма. Як жа цудоўна і проста гаварыў святы Ян Віяней пра святара. О, які ж вялікі святар! Калі б ён зразумеў гэтую сутнасць святарства да канца, то памёр бы. Сам Бог яму паслухмяны. Ён гаворыць два словы, і на яго голас наш Пан сыходзіць з неба і змяшчаецца ў маленні Господа, у малой гостыі.
Пане, Ты даў нам святароў, як распарадчыкаў сакраментаў, абвяшчальнікаў Божага Слова і праваднікоў на шляхах нашага жыцця. Дзякуючы іх паслузе, Ты прысутнічаеш на алтарах свету і застаешся укрытым у табернакулюме. Яны таксама з'яўляюцца знакамі Тваёй прысутнасці. Ты ўчыніў іх слугамі святых абрадаў і заданняў. Твоя любоў дае нам усё, каб мы былі святымі і на гэтым шляху не стамляліся. Гэта з рук святароў Христус у паўнаце свайго боства і чалавечнасцю у постаці крохкай гостаі яднаецца з паўнатою нашай чалавечнасці, бо прымаем яго ў святой камуніі. Нам патрэбны святары, і Ты нам даеш іх. Без іх не здзяйснялася б Твоя ахвяра на алтары, не абвяшчалася Божае Слово, не ўдзяляліся б сакраменты. Будь препославленный. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленная плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в пелену смерти нашей. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была от веку, теперь и за всю, и на веки вечные. Амен. Прымі, о Езу, нашу ўдзячнасць за ўсе ласкі, асабліва за гэты бясцэнны дар Тваёй любові, за тое, што ўстанавіў найсвяцейшы сакрамент і сакрамент пасвячэння. Дзякуем Табе, Езу Хрысте, найвышэйшы святар, за тое, што больш за 20 вякоў ахвяруешся штодзённа на кожным алтары праз паслугі Тваіх святароў. Дзякуем Табе, Езу Хрысте, найвышэйшы святар, за тое, што прысутнічаеш няспынна ў кожным касцёле ва ўсім свеце. Дзякуем Табе, Езу Хрысте, найвышэйшы святар, за тое, што паклікаў святароў да свайго вячэрніка, якім з'яўляецца Твой святы касцёл, і дазваляеш ім здзяйсняць Тваю святую ўладу дзеля служэння Божаму народу. Дзякуем Табе, Езу Хрысте, найвышэйшы святар, за тое, што прымаеш нашыя пакланенні, выслухоўваеш нашыя просьбы і благаслаўляеш Твой народ. Дзякуем Табе, Езу Хрысте, найвышэйшы святар. Езу, укрыты ў найсвяцейшай сакраменце, падчас апошняй вячэры з Табою былі тыя, каго Ты сам паклікаў. Менавіта тады Ты ўстанавіў не толькі сакрамент Эўхарыстыі, але таксама і сакрамент пасвячэння. Гэтыя два сакраменты цесна звязаны паміж сабою, бо не было б Эўхарыстыі без святароў і святароў без Эўхарыстыі. Пане Езу, праз Тваю бясконцую любоў Ты дазваляеш нам кожны дзень прымаць Цябе жывога ў сваё сэрца. Святары – гэта пасрэднікі, дзякуючы якім гэта магчыма ажыццявіць. Божа, Ты клічаш здольных, але і робіш здольнымі пакліканых. Дзякуем Табе, Езу Хрысте, найвышэйшы святар. У гэты першы чацвер месяца дзякуем Табе за кожнага святара, які адказаў на Тваё запрашэнне. Дзякуем Табе, Пане Езу, што яны сталі для нас праваднікамі ў гэтай зямной вандроўцы, што іхнімі рукамі ўдзяляюцца святыя сакраменты, без якіх мы не маглі б з Табою яднацца. Дзякуем Табе, Езу Хрысте, найвышэйшы святар. Дзякуем Табе, Пане Езу, што Ты дазволіў святарам быць сведкамі Тваёй любові, каб сваім жыццём яны давалі прыклад поўнага даверу Табе. Дзякуем Табе, Езу Хрысте,
Дзякуем Табе, міласэрны Пане, за ўсіх святароў, законнікаў і законніц, якія праз розныя місіі служаць Табе. Вазьмі іх пад сваю апеку, каб яны вытрывалі ў гэтым нялёгкім, але вельмі прыгожым і патрэбным служэнні. Дзякуем Табе, Езу Хрысте, найвышэйшы святар. Пане Езу, Ты выбраў сваіх святароў з нас, выбраў іх, каб абвяшчаць Твоё слово і дзейнічаць ад Твайго імя. За такі вялікі дар для Твайго касцёла прымі нашу хвалу і падзяку. Напоўні іх агнём Тваёй любові, каб іх святарства выяўляла Тваю прысутнасць у касцёле. Дзякуем Табе, Езу Хрысте, найвышэйшы святар. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Тымі жанчынамі, благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в период смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. Як была справедливо, теперь и завсёды. Читайте. Молитва за касцёл. Езу Хрысте, касцёл святы, гэта Твая Божая справа. Учыні, каб паводле Тваёй волі быў ён адзіны, святы, каталіцкі, апостальскі і цалкам скіраваны да той дасканаласці, да якой Ты яго паклікаў. Дай касцёлу пастаянную жыццяздольнасць і чуйную увагу да знакаў часу, каб ён умеў усё спазнаваць і ўсё добрае захаваць у кожным часе і ва ўсіх абставінах. Учыні, каб сярод хрысціянаў любоў была галоўным прынцыпам, міласэрнасць асабліваю рысаю, справядлівасць хлебам штодзённым, мужнасць у справах вернасцю, малітва адпачынкам, радасць узнагародаю. Просім Цябе, каб Тваё валадарства праўды і жыцця, святла і ласкі, справядлівасці, любові і спакою пашыралася і ўмацоўвалася з кожным днём. Амен. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Молитва за святого Айца Льва XIV. Усемогутный Боже, Ты установил святого Айца бачною головою святого Костела. Отуляй заусюди наступника святого Петра своєю ласкою і благословленням, одари його ласкою довгого життя, доброго здоров'я, сутешу терпіннях і учині, каб його апостольська праця принесла як мага більший плен для всього християнства. Змилуйся, Боже, над им праз заступництво Найсвятейшей Панны Марии и всех святых, а так само дозволь, Ойче Небесный, каб ён усіх нас довел до життя вечного. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Молитва за біскупа, арцибіскупа Юзефа. Пане Єзу Христе, пастир Костюла, подтримай своим благословленням нашего арцибіскупа Юзефа. Учини, каб ён быў сапраўдным айцом диэцезіяльной сям'і и прыкладом апостольской отданности. Удели ему духа мудрости для пленного ввяшчэння Твоего слова и кіравання архидиэцезии, які за Отцом и Духом Святым живеш и владариш праз усе веки вечные. Амин.
Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. як была спратлеку цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Молитва за біскупов Юрия Кособудского, Александра Яшевского, Антония Демьянка, Олега Буткевича, Владимира Гуляя, Андрея Зноска. Збаўца свету, Езу Христа, які разаслаў па зямлі святых апостолаў, каб яны абвяшчалі Твоё вучэнне. Благослови их настаўнікаў, біскупаў, дай ім сілы для вытрымкі ў цярпеннях і пераадольвання цяжкасцяў. Благослови их апостольскую працу, каб яна была плённай. Учыні, Божа, каб авечкі, якія яны сцерагуць, былі вернымі Табе і ніколі не дышлі ад Цябе. Найсвятейшая Панна Марія і ўсе святыя, прасіце добрага Бога аб благословленні і апецы для наших біскупаў. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам правины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Амен. Молитва за пробыща Ігора Лушука. О Єзу, Божий пастир, який покликав апостолів, каб зробити їх рибаками душов. Ти покликав за собою так само нашого пробыща Ігора. Учини його своїм рупливим послідовником і слугою. Учини так само, каб він поділяв твоє жадання повсюдного откуплення, дзеля якого ти відновляєш на алтарах свою ахвяру. О Пане, ти живеш вічно, каб заступатися за свой народ. Открый перед ім горизонты святла правды и любови, каб ён став соллю земли и светлом свету. Одари его Твоею моцою и допоможи ему заховать верность Богу и пленно працаваць дзеля Его хвалы. Амен. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж жанчынами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Молитва за все духовенство. Пане Езу Христе, Ты дзеля добра людей установил бачный костел с пасторами, якія ими кірують, с пресбітерами и диаконами, якія целебрують святые сакраменты и обвящают Божие Слово, а так само с законниками, якія на протягу своего ахвярного життя выпрошивают ласки для всего свету. Благослови наших біскупов, пресбітеров, диаконов и законников, каб их разважливые учинки, святло их навучання и огонь их любови здобыли для Тебе все души, что могут знайти збавление только у Твоим имени, які живешь и владаришь праз усе веки вечные. Амен. Хвала Сыну и Духу Святому. Як была справеку теперь, чуды, веки вечные. Амен. Молимся за біскупа эмеритов, за біскупа эмерита Тадеуша Кондрусевича и Александра Кашкевича. Усемогутный и вечный Боже, Ты покликал работников для своего виноградника и заўсёды клапоцішся про их. Ты особливо дбаешь про своих выбранных слугаў на кожным этапе их жыцця, каб суправаджаць да хвалы вечнай. Пане Езу Христе, дзякуючы арцыбіскупу эмериту Тадеушу за прыклад апостольской руплівасці і зайцоўскую апеку дыяцэзіяльнай сям'і, просім Цябе заўсёды падтрымліваць яго сваім благословленнем. Дай яму неабходную моц духа для пераадолення магчымых цяжкасцяў і выпрабаванняў, звязаных з пажылым узростам ці хваробаю. Просім таксама дароў Духа Святога для далейшага плённага абвяшчэння Твайго Слова. Ва ўслужэнні Евангеллю узрост не мае значэння. Няхай і надалей ён дзеліцца з намі мудрасцю, а сваім сведчаннем умацоўвае нашу веру і дапамагае ісці шляхам любові і еднасці, паказваючы кожнаму надзею на будучае ўскрашэнне. Амен. Ойче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя,
як у небе, так и на земле. Дай нам сегодня, отпусти нам провины наши, и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в покусу, але избав нас от злого. Амин. Молитва за померлых святаров. Молимся о Божьей милосердности для померлых папу эмерита Бенедикта XVI, папу Францішка, кардинала Казіміра Свёнтка, монахаў, айцоў дамініканаў, якія ад пачатку існавання каталіцкага касцёла ў Стоўбцах служылі на гэтых землях дзеля нашага збаўлення, за дыяцэзіяльных святароў, якія працавалі ў парафіі з 1833 года до 1868 года, а затым у адроджанай парафіі з 1920 года. За святароў, якія абслугоўвалі жыхароў нашай парафіі у навейшыя часы і зышлі з гэтага свету. За біскупа Казіміра Великасельца, ксяндза Пятра Пупіна, ксяндза Люцыяна Хмялёўца, ксяндза Ярослава Зарацкага, ксяндза Рышарда Юніка, ксяндза Станіслава Салату, ксяндза Ежы Росяка, ксяндза Гжэгажа Каласоўскага і ўсіх памерлых святароў, якіх мы спаткалі на сваім жыццёвым шляху. Божа, Ты паклікаў святароў да сваёй службы і ўчыніў іх пастарамі нашых душ. Пакорна даручаем Табе усіх памерлых святароў, якія вялі нас да Цябе, цэлебруючы святыя сакрамэнты і абвяшчаючы Божае Слово. Выслухай нашыя малітвы і дай ім вечнае шчасце ў небе, разам з усімі святымі. Просім аб гэтым праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, каралевы апосталаў. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вечный Отпочинок дай им, Пане, а святло вечное нехай им светит, нехай отпочивают с упокою вечным. Молитва за миссионеров. Пане, Ты сказал, идите по всем свете и обвящайте Евангелие усякому створению. Молимся за тых, кто покинул свой дом, сябью, сяброў и пошел в свет, каб говорить и сведчить про Тебе. Дай им, Пане, великую веру и такую любовь, каб люди бачили у іх Твою присутность, каб яны охвотно зносили тяжкости кожного миссійного дня. Будь для іх адпачынкам у стоме, надеей у роспачы, обороной перед помылками и ратунком от паденняў. Кіруй імі, Пане, узмацняй и освячай святлом Духа Святого во усялякай дзейнасці на карысць Твайго валадарства. Амин. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Молитва за литургичную службу алтара. Пане Езу Христе, погляди милосердно на тых, кого Ты покликал выконваць розныя абавязки при Твоим алтары, адорвай их щодростью даров, необходных для годного служения у святыни Твоей. Дай им ласку живой веры и любови, каб думки их были засяроджены на даручанной им миссии, а сердце их были отдадены Табе. Учини, каб яны імкнуліся да еднасці з Табою ў слове Евангелия, у Эўхарыстыі і ў ближніх. Падтрымлівай іх сваімі ласкамі, каб рупліва служачы Богу і людям пры алтары Тваім, яны развівалі сваё жыццё ў Богу і ішлі шляхам збаўлення. Просім, каб яны былі сумленнымі людзьмі, руплівымі ў вучобе і працы, высакароднымі ў паводзінах і вернымі паслядоўнікамі Хрыста паводле дэвізу міністрантаў. Валадар намі, Хрысте, заўсёды і ўсюды. Амин. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди валадарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле.
Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, как и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, али збав нас от злого. Амин. Молитва об святарских и законных покликаннях. Пане Езу, предвечный святар Нового Заповету, запали сердце молодых людей полымем Твоей любови. Учини, каб яны цалкам Табе отданные, присвятили сябе евангельскому служенню у свете, якому так патрэбна навяртанне. Няхай іх руплівасць прывядзе ўсіх да Твайго любячага сэрца. Укладзі сваё слово ў іх вусны і сваю любоў у іх сэрцы, каб яны неслі добрую навіну убогім і аздараўленне тым, хто страціў надзею. Захавай іх, Пане, ад усялякага зла. Няхай яны не паддаюцца спакусам гэтага свету, а ахвотна кіруюцца Тваімі запаведзямі, прыносяць благаслаўлённы плён веры, надзеі і любові. Марыя, наша маці, апякунка святарскіх і законных пакліканняў, Ты верна слухаеш слова жыцця. Давяраем Твайму матчынаму сэрцу тых, хто прагне служыць Твайму Сыну. Амин. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Молитва за семінарыстаў і іх выкладчыкаў. Даручаем Табе, Пане, нашых семінарыстаў, просячы для іх неабходных дароў Духа Святога. Дай ім духоўныя і фізічныя сілы, каб падчас фармацыі яны умацаваліся ў сваім пакліканні. Пане Езу, у гэты асаблівы час дапамажы ім напоўніцца Тваім словам і ласкаю, каб у будучыні яны верна служылі Табе. Падтрымай таксама іх выхавацеляў і выкладчыкаў, каб яны, адораныя ласкаю мудрасці і ўмеласці, належным чынам суправаджалі семінарыстаў на шляху чалавечай, духоўнай, інтэлектуальнай і пастырскай фармацыі. Амин. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, прад веку цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амин. Молитва об вытрываласці ў пакліканні. Мілы Збаўца, Ты сказаў сваім вучням, што без Тваёй дапамогі яны не здолеюць выканаць свайго паклікання. Просім Цябе, улі ў сэрцы пакліканых сваю любоў і моц, каб з Тваёй дапамогаю яны вытрывалі пры сэрцы Тваім да канца жыцця. Найсвяцейшая Панна Марыя, Ты па-мацярынску клапоцішся пра ўсіх пакліканых. Барані іх ад небяспекі, якая можа пагражаць іх душы і целу. Дай ім гарачую любоў да Хрыста, каб яны, прыпадобіўшыся да Твайго Сына, цалкам ажыццявілі прагненне Яго боскага сэрца. Амин. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Богородица, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай Злой пригоды, выбавляй нас заўсёды. Панна хвалебная и Прошу. Опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша. Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдай. Начинаем ружанец святый в интенции, и даже на имши интенция будет такая. Молитва об доброй подрыхтовце до першей святой коммунии. Боже, Отче Небесный, благослови усіх дзяцей, які рыхтуюцца да прыняцца першай святой камуніі. Дапамажы ім зразумець, што кожны грэх з'яўляецца злом. Навучы іх пазбягаць граху, а за здзейсненыя грахі пашкадаваць і вызнаваць іх у сакраменце пакаяння. Просім Цябе, наш добры Ойче,
дай ім Духа Святого, каб ён падрыхтаваў у сэрцах гэтых дзяцей прыгожую святыню для Пана Езуса, які прыйдзе да іх у святой камуніі. Учыні, каб іх сэрцы былі заўсёды чыстымі і радаснымі. Найсвяцейшая Маці і святыя апекуны нашых дзяцей, маліцеся за іх. Веру ў Бога Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучанай пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень воскрос памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Всемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. А умацнення у нас живої віри, надії і милості. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тими женщинами и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тими женщинами и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тими женщинами и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без граху першородного зачатая, о мой Езу, таємниця світла перша, хрост Пана Єзуса в Иордане. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тими женщинами и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тими женщинами и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тими женщинами и благословленный плод лоня Твоего, Иисус.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. як була спрадвеку, теперь и завсюди, и на веки. О Марія, без граху першородного зачатая, За нас, хто у Тебе порятунку шукає, о мой Єзу, пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи все души на небо и допоможи особливо тим, кому найбольш потребна Твоя милосердность. Таємниця другая, святла, суд на веселье у Кани Галилейской. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. хлеба нашего, что подай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яко и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в покусу, але избавь нас от зла. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая
Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Марія, молися за нас грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Молися за нас грешних, тепер і в хвилину смерті. Амінь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Марія, Мати Божа, молися за нас грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Марія, Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без граху першородного зачатая, о мой Езу, Пробач нам грехи наши, заховай нас от пекла, проведи все души на небо, и допоможи особливо ты, кому найбільш потрібна Твоя милость. Таємниця третя святла, обвящение Божого володарства и заклик до навертания. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Святая Марія, Мати Божа, молися за нас грешних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. Як була спрадвеку, тепер і завсюди, і на віки вічні. Амінь. Марія, без першородного греху зачатая, Молися за нас, хто в Тебе. о мой Єзу, Заховай нас от огню пекельного, проведи все души на небо и допоможи особливо тем, кому наибольш потребна Твоя Милосердность. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Пусти нам провины наши, какие мы отпускаем. И уводь нас из покусу, а избав нас от злого. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж женщинами, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж женщинами, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж женщинами, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Хвала Ісу і Сину і Духу Святому. О Марія, без греху першородного зачатая. О мой Єсу, Грехи наши, захавай нас от огню пекельного, провяди все души на небо, и допоможи особливо тым, кому найбольш потребна Твоя милосердность. Таямница святла пятая, установление Евхаристии. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус.
Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без граху першородного зачатая, за нас, хто у Тебе порятунку шукає. О мой Єзу, Заховай нас от огню пекельного, провяди все души на небо, и допоможи особливо тим, кому найбільш потрібно Твоє. Помолимся літання до Христа, святара і ахвяри. Кир'я елейсон. Христе, почуй нас. Ойче з неба Божа, Сине Откупитель свету Божа, Духу Святый Божа, Святая Троица Одиный Божа, Єзу святар навеки, змилуйся над нами. Єзу, якого Бог назвав святаром на узор Мелхизедека. Єзу святар, якого Бог намастив Духом Святим і моцею. Єзу святар великий. Єзу святар з людей узяте. Єзу святар для людей установлений. Єзу святар годний більшої пошани, чим мев Мойсей. Єзу святар сапраўдної святині. Єзу святар будучого багаття. Єзу святар святин невинний і беззаганний. Єзу святар вірний. Єзу святар милосердний. Єзу святар добродійний. Єзу святар, який палає відданістю Богу і людям. Єзу святар навіки досконалий. Єзу святар, який узійшов на небо. Єзу святар, який сидить праворуч величі на вишинях. Єзу святар, який заступається за нас перед обличчям Бога. Єзу святар, який відкрив нам шлях живий і новий. Єзу святар, який умилував нас і обмив від гріхів кров'ю своєю. Єзу святар, який себе самого видав як ахвяру і гостею для Бога. Єзу ахвяра Бога і людей. Єзу ахвяра святая. Єзу ахвяра беззаганная. Єзу ахвяра прийнятая Богом. Єзу ахвяра пробачення. Єзу ахвяра урочистая. Єзу ахвяра хвали. Єзу ахвяра спокою. Єзу ахвяра умилостивлення. Єзу ахвяра збавлення. Єзу ахвяру, у якої ми покладаємо довір і можемо сміло вертатися до Бога. Єзу ахвяра, яка двоїх одним учинила. Єзу ахвяра від заснування світу ахвярована. Єзу ахвяра живая през усе веки. Будь до нас літостивий, даруй нам Єзу. Будь до нас літостивий, вислухай нас від усілякого зла, від безрозважного приходу на службу костьола, від греху святотатства, від духа нестриманості,
ад пагоні за грашыма, ад усялякай хцівасці, ад неадпаведнага выкарыстання касцёльнай маёмасці, ад захопленасці светам і падпыхаю, ад нягоднай цэлебрацыі святых сакраментаў, праз адведанае святарства Тваё, праз святое намашчэнне боскасці моцнага, якога Бог Айцец учыніў Цябе святаром, праз Твой Дух святарскі, праз служэнне Тваё, якім на зямлі Ты Айца свайго уславіў, праз крывавую ахвяру, якую Ты склаў к сябе на крыжы, праз тую ж ахвяру, якая штодзённа на алтары аднаўляецца, праз боскую ўладу, якую Ты адзіны нябесны святар выконваеш праз сваіх святароў, захавай усіх слугаў касцёла ў святой пабожнасці. Цябе просім, напоўні іх духам святарства Твайго. Цябе просім, учыні, каб устны святароў захоўвалі ведары, пашлі на жніво сваё работнікаў нязломных, перамяні слугаў сваім у паходні палаючыя, абудзі пастыраў адпаведных сэрцу Твайму, учыні, каб усе святары былі бездакорнымі і беззаганнымі, учыні, каб усе, хто ўбачыць слугаў алтара, Пана ушаноўвалі, учыні, каб яны склалі Табе ахвяры справядліва. Ты святар і ахвяра, учыні, каб праз іх распаўсюджвалася хвала найсвяцейшага сакраменту. Цябе молімся, Божа, асвячальнік і апякун свайго касцёла, абудзі ў іх праз духа Твайго годных і верных распарадчыкаў святых таямніцаў, каб праз іх служэнне і прыклад пры Тваёй дапамозе народ хрысціянскі ішоў шляхам збаўлення. Божа, Ты загадаў вучняў, калі яны маліліся і пасцілі, выбраць Паўла і Барнабу для справы, якую Ты для іх прызначыў. Будь цяпер са сваім касцёлам, што трывае на малітве, і ўкажы тых, каго Ты выбраў для сваёй службы, праз Хрыста, Пана нашага. Пане, выслухай молитвы наши. Kyrie eleison, Christe eleison, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Ойче з неба Божа, змилуйся над нами, Сині Откупитель світу Божа, змилуйся над нами, Духу Святий Божа, змилуйся над нами, Святая Тройця Единый Божа, змилуйся над нами. Святая Мария,
молися за нас. Святая Богородица, молися за нас. Святая Панна над паннами, молися за нас. Маті Христова, молися за нас. Маті Костьола, молися за нас. Маті милосердности, молися за нас. Маті ласки Божей, молися за нас. Маті надії, молися за нас. Маті пречистая, молися за нас. Маті безнаганная, молися за нас. Маті непорушная, молися за нас. Маті невинная, молися за нас. Маті наимилейшая, молися за нас. Маті найцудовнейшая, молися за нас. Маті доброй рады, молися за нас. Маті Створителя, молися за нас. Маті Избавителя, молися за нас. Панна наимудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, молися за нас. Панна прославленная, молися за нас. Панна могутная, молися за нас. Панна ласковая, молися за нас. Панна верная, молися за нас. Люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, молися за нас. Причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, молися за нас. Святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, молися за нас. Ружа мистичная, молися за нас. Виша Давидова, молися за нас. Вежа с кости слабой, молися за нас. Золотый доме, молися за нас. Ковчег заповеду, молися за нас. Брама небесная, молися за нас. Зорка ранешняя, молися за нас. Оздоровление хворых, молися за нас. Притулок грешных, молися за нас. Полегка мигрантов, молися за нас. Сутешальница сосмученных, молися за нас. Успомога христианам, молися за нас. Королева ангелов, молися за нас. Королева Патра
молися за нас, королева пророков, молися за нас, королева апостолов, молися за нас, королева мучеников, молися за нас, королева віровизнавців, молися за нас, королева панов, молися за нас, королева всіх святих, молися за нас, королева без греху першородного зачатая, молися за нас, королева в небо взятая, молися за нас, королева рушанца святого, молися за нас, королева семья, молися за нас, королева с упокою, молися за нас, королева Беларуси, молися за нас, королева сміту, молися за нас, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пані, даруй нам, Пані, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пані, вислухай нас, Пані, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Молимся. Просим Тебе, Пане Божа, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа, Пана нашего. Твоей обороне даемся. Потребах и всякой злой пригоды выполняй нас все. Молитва святого Бернарда. Памятай, у Найсвятейшая Панна Мария, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае, Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнённы, да Цябе ў Панна над паннамі, і Маці наша імкнуся. Да Цябе прыходжу, перад Табою грэшнай плачучы стаю. О, Маці слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амэн. Веселый день для нас настал, якого Господь
Сягодня Христос гробу встав. Алілюя, алілюя, алілюя. Владар небесний к нам прибыл, як цвет на сонику зацвів, по смерти з нами знов зажив. Алілюя, алілюя, алілюя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Падчас гэтай святой мшы асаблівым чынам просім Божага валадарства для Анатолія Ждановича. 5 год пасля смерці, гэта інтэнцыя святой мшы. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць эту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пані, смилуйся над нами. Пані, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пані, смилуйся над нами. Пані, змілуйся над нами. Молимся. Милосердный Боже, Твоя ласка нас грешных робить справедливыми, а несчастным вертая радость. Просим Тебе, умацую нас дзеяння Твоей любови, захавай Твои дары и дай силу трывання ў добрым тым, каго апраўдаў праз веру, праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, і які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Аминь. Садитесь, коли ласка. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні, калі паўстала вялікая спрэчка, Пётр устаў і сказаў апосталам і прэзбітарам: «Браты, вы ведаеце, што з даўніх дзён Бог выбраў мяне сярод вас, каб язычнікі з маіх вуснаў пачулі слова Евангелля і паверылі. І Бог, які ведае сэрцы, засведчыў перад імі, даўшы ім, як і нам, Духа Святога, і не зрабіў ніякай розніцы паміж намі ды імі, і праз веру ачысціў іхнія сэрцы. Навошта ж цяпер выпрабоўваеце Бога, ускладаючы вуснамі на шыю ярмо, якое не маглі несці ні айцы нашыя, ні мы. Але мы верым, што ласкаю Пана Езуса мы будзем збаўленыя таксама, як і яны». Замоўклі ўсе сабраныя і слухалі апавяданне Барнабы і Паўла пра тое, як шмат знакаў і цудаў учыніў Бог праз іх сярод язычнікаў. Калі яны скончылі, загаварыў Якуб, кажучы: «Браты, паслухайце мяне». Сымон расказаў
як Бог спачатку паглядзеў на язычнікаў, каб выбраць з іх народ для свайго імя. І з гэтым згаджаюцца словы прарокаў, як напісана. Потым вярнуся і адбудую заняпалы шацёр Давіда, і адбудую руіны яго, і пастаўлю нанова, каб астатнія людзі шукалі Пана, і ўсе народы, над якімі заклікаюць імя маё, кажа Пан, які чыніць гэтыя справы, вядомыя спрадвеку. Таму я лічу, што не трэба абцяжарваць тых язычнікаў, якія навяртаюцца да Бога, але трэба напісаць ім, каб яны ўстрымліваліся ад брыдоты ідалаў, ад распусты, ад таго, што задумана, і ад крыві. Бо з даўніх часоў ёсць у кожным горадзе тыя, хто кожную суботу абвяшчае і чытае Маісея ў сінагогах. Гэта Слово Божие. Оповядайте між народами працуды Пана. Оповядайте між народами працуды Пана. Спявайте Пану новую песню, спявай Пану вся земля. Спявайте Пану, славьте Его на имя. Оповядайте між народами працуды Пана. Обвяшчайте з дня ў дзень Яго збаўленне, оповядайте між племёнамі пра славу Яго, паміж усімі народамі працуды Ягоныя. Оповядайте між народами працуды Пана. Кажите між племёнами, Пан валадарить. Ён сусвету мацаваў, каб не пахіснуўся. Ён будзе судзіць народы справядліва. Оповядайте між народами працуды Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Овечки мої слухають голос мой, каже Пан, і я відаю їх, і вони йдуть за мною. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Табі, Пане. У той час Єсус сказав своїм учням: «Як мене полюбив Отець, так і я полюбив вас. Заставайтеся в моей любові. Коли будете заховувати мої заповіді, застанетеся у любові моєї, які я заховав заповіді Отця моєго і застаюся у ягоной любові. Гэта я сказаў вам, каб моя радасць была ў вас, і каб радасць вашая была поўнай». Гэта слова Пана. Праз Езуса Христа, які дазваляе нам падчас кожнай святой імшы распазнаць яго ў ламанні хлеба, узнясём супольныя малітвы да Бога Айца. Молімся за святога Айца, каб яго пастырская місія адрадзіла у хрысціянах веру і любоў. Цябе просім.
Молімся за ўсіх людзей, каб яны уважліва слухалі Божае Слова і верна ішлі за прыкладам Хрыста. Цябе просім. Молімся за людзей, якія жывуць у граху, каб праз сакрамент паяднання яны знайшлі дарогу да спакою і радасці воскрослага Хрыста. Цябе просім. Молімся за тых, хто ў гэтым годзе заканчвае школу, каб яны змаглі выбраць свой далейшы жыццёвы шлях згодна з Божай воляй. Цябе просім. Просім Божага валадарства для Анатолія Ждановича. Цябе просім. Акунаем у сэрца наймілейшага Збавіцеля ўсіх людзей несправядліва пакрыўджаных, цяжка і невылячальна хворых. Цябе просім. Просім ласкі збаўлення і благаслаўлення для ўсіх нашых ахвярадаўцаў. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы не марнавалі ласкі, якія дае нам Христос падчас кожнай святой імшы. Цябе просім. Божа, Ты кіруеш лёсам Касцёла і свету. Выслухай ласкава просьбы свайго народу і адары нашыя часы спакоем праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сядайце. Христос Пан, повставший з гробу, алілюя, алілюя, радость дав своєму народу, алілюя, алілюя, дав життя без шкодування, алілюя, алілюя, теля грешних радования, аллилуйя, аллилуйя. Хитите радость одина, аллилуйя, аллилуйя. Прославляй Божьего Сына, аллилуйя, аллилуйя. Бога у Троицы визнаваема, аллилуйя, аллилуйя. Честь и хвалу отдаваема, аллилуйя, аллилуйя. Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашую ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Боже, Ты праз цудоўны абмен дароў, які адбываецца ў гэтай ахвяры, робіш нас удзельнікамі Твайго боства. Учыні, каб мы, спазнаўшы Тваю праўду, паслядоўна кіраваліся ёю ў нашых учынках. Праз Христа, Пана нашага. Амин. Пан з вами. Угору серцем. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Праз ахвяру свайго цела на крыжы Ён завяршыў ахвяры старога запавету. І, аддаючы сябе дзеля нашага збаўлення, сам стаў святаром, алтаром і агнём ахвярным.
Таму откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры анёлов разом з усіми святыми пявають Тобі гімн хвали, неспинно ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог усімогутний, небо і земля, повния хвали Твоей. Госанна на вишинях, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана. Госанна на вишинях. Сапраўды, Божа, Ты святый, и справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, дейсною моцею Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно збираешь народ свой, кабы до сходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую ахвяру. Тому покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны телом и крывёю Сына Твоего, нашага Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта. Дзеля адпушчэння грахоў гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў неба ў шэсці, чакаючага другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марыяй, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, святым Казимиром и благословленным Отцом нашим Фабияном, и всеми святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага поєднання принясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Тваім папам нашим Львом XIV, біскупам нашим Юзефом, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивый да просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стаіць перад Табою. О добры Ойче, ласкаво з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Твоих, наших памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Твоей дышоў з гэтага свету, і милостиво прыміў валадарства Твое, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Христа Пана нашага.
праз якого даруєш світ усялякими добротами. Праз Христа, з Христом і в Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Называемся детьми Божьими и ими изъявляемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будьте воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы душеляка неспокою, чекали исполнение счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, яки живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючим його, досягнути життя вічного. Баранко Богоши, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Богоши, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Богоши, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Тіло Христа нехай заховає мені життю вічне. Амінь. Христос помер за усіх, каб тыя, хто жыве ўжо не для сябе жылі, а для таго, хто за іх памёр і воскрос. Аллилуйя. Вітай, спожитку, у
Дякуєм тобі, Боже наш, бо ти ось добрий. Дякуєм тобі, Богані, алілуя. Дякуєм тобі, Ісус, за твою любов святую. Дякуєм тобі, погані, алілуя. Дякуєм тобі, Дух Святий, за святло і утішення. Дякуєм тобі, погані, алілуя. Дякуєм тобі, Боже наш, бо ти ось добрий. Дякуєм тобі, погані, алілуя. Просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, який Ты узмацнил найсвятейшим сакраментом, и ученик объен, покинувши старую греховность, и райшов до нового життя у цнотах праз Христа, Пана нашого. Святий Арханьоле Михале, Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в упокое Христа. Фабіянин наш чудотворця, став піший оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабіянин наш чудотворця, став піший оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабіянин наш чудотворця, став піший оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи.
Радуйся, не баладарка, бо той, кому ты есть молоти, с мертвых повстал сход на слова, а ты моли за нас, Бога. Аллилуйя, аллилуйя. Тешься и радуйся в небе, за нас молися,